воскресенье пасхальное? Четвертое. Четвертое, видите, молодцы. Четвертая неделя пасхальная – это неделя кого? Доброго пастыря. Поэтому сегодня неделя доброго пастора, тот, который нас опекуется нами, той, который вядзе нас, той, который заўсёды з намі і абараняе. І зараз, дзеткі, з вами паспяваем песни, які будем петь на мши святой. Только вижу, там еще сидят в лавочках. Все-все, пожалуйста, придите сюда, детки, чтобы нас много было и все пели, да? Все-все заходим сюда, не сидим в лавочках. Вижу, там мальчик сидит, второй мальчик. Давайте, идите сюда все. Приглашаю всех, приглашаю. И сейчас будем петь песню. Здесь слайды есть, пускаются. Давайте сделаем шаг назад и будем петь. Духа Святога. Пан з вамі. Вітаю ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, на чацвёртай Велікоднай нядзелі. Сённяшняя нядзеля, яна надзвычайная. Сённяшні дзень – гэта нядзеля добрага пастыра. Як вельмі прыгожа складаецца, на нядзелю добрага пастыра не так даўно кардыналы выбіраюць для ўсяго паўсюднага касцёла новага папу Льва XIV. Таму, дарагія браты і сёстры, для кожнага з нас гэта вельмі вымоўны знак, што Бог кіруе далей сваім касцёлам. Ён выбірае наступніка святога Пятра і дае, каб ён, гэты човен, далей кіраваў усімі намі. Таму мы павінны маліцца за нашага новага абранага папу, каб ён гэта здзяйсняў. Здзяйсняў гэта на кожны дзень. Таму сённяшняе казанне будзе трохі інакш выглядаць. Спачатку казання, дарагія браты і сёстры, мы пачуем камунікат, які сёння прысылае нам наш біскуп Уладзімір Гуляй. Пазней будзем размаўляць з дзеткамі, але на пачатку трэба выслухаць будзе гэты камунікат. Таму просім сёння таксама, дарагія браты і сёстры, у інтэнцыі пакліканні. Гэта нядзеля, якой мы будзем маліцца аб новым і лічным пакліканні на ўсім касцёле паўсюдным. Просячы добрага Бога, каб ніколі не забракла людзей, які будуць далей гласіць гэта Слова Божае, якія будуць далей працаваць на жніве панскім. Таму заахвочу, дарагія браты і сёстры, маліцца за новае пакліканне, таксама за тых, каго Бог ужо паклікаў, і тых, якія яшчэ цяпер сумняваюцца, ці ісці за гэтым голасам Хрыста, ці яшчэ не. А на пачатку святой мшы прадставім добраму Богу нашы інтэнцыі і просьбы. Я спраў гэта найсвяцейшую ахвяру за памерлага Гольманда Ігара у другую гадавіну пасля яго смерці, просячы добрага Бога прабачэння ўсіх яго грахоў, вядзення яго да валадарства нябеснага. Перапросім цяпер Пана Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, вельмі словом, учынкамі, занедбаннем, мая віна, вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Памолімся. Усемагутны, вечны Божа, прывядзі нас да ўдзелу ў радасці нябеснай, каб мы, як пакорныя паства, падышлі да Твайго валадарства, куды раней прыйшоў наш пераможны пастыр, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Павел і Барнаба прыйшлі праз Пергію і прыбылі ў Антыёхію Пісідыйскую, і ўвайшлі ў суботні дзень суботны ў сінагогу і селі. Калі сабранне разышлося, многія юдэі і пабожныя празеліты пайшлі следам за Паўлам і Барнавам, якія ў размове пераконвалі іх застацца ў ласцы Божай. У наступную суботу сабраўся амаль увесь горад слухаць слова Пана. Калі юдэі ўбачылі такі натоўп, напоўніліся зайздрасцю, пярэчылі таму, што казаў Павел, і блюзнерылі. Тады Павел і Барнаба з адвагаю сказалі: Вам першае трэба было абвяшчаць Слова Божае, але паколькі вы адкінулі яго і лічыце саміх сябе не вартымі вечнага жыцця, таму мы звяртаемся да язычнікаў, бо так нам загадаў Пан: «Я зрабіў цябе святлом народаў, каб ты быў збаўленнем аж да межаў зямлі». Калі пачулі гэта язычнікі, узрадаваліся і славілі слова Пана, і ўсе прызначаныя да жыцця вечнага паверылі, і слова Пана пашырылася па ўсёй краіне. Але юдэі падбухторылі пабожных і ўплывовых жанчын у першых у горадзе людзей, і распачалі ганне на Паўла і Барнабу, і выгналі іх са сваіх межаў. Яны ж абтрэслі на іх пыл з ног і пайшлі ў Іконію, а вучні напоўніліся радасцю і Святым Духам. Гэта Слова Божае. Мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Усклікай Пану, уся зямля, з радасцю служыце Пану. Станьце перад Яго абліччам з радасным спевам. Мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Ведайце, што Пан ёсць Богам, Ён стварыў нас, і мы Ягоныя. Мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Бо Пан ёсць добры, навекі міласэрнасць Яго, а Яго вернасць з пакалення ў пакаленне. Мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога Яна. Я, Ян, убачыў вялікі натоўп, якога ніхто не мог палічыць, з усіх народаў, плямёнаў, родаў і моваў, якія стаялі перад тронам і Ягнём, апранутыя ў белае адзенне і з пальмовымі галінкамі ў руках сваіх. І сказаў мне адзін са старцаў: «Гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё і выбеліў яго ў крыві Ягняці. Таму яны перад тронам Бога і служаць яму ўдзень і ўначы ў святыні. І той, хто сядзіць на троне, раскіне над імі свой шацёр. Яны ўжо не будуць ні галадаць, ні прагнуць, і не будзе паліць іх сонца і ніякая спёка. Бо ягнё, якое пасярод трона, будзе пасвіць іх і вадзіць да крыніц жывой вады, і вытра Бог кожную слязу з іхніх вачэй. Гэта Слова Божае. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Я добры пастыр, кажа Пан, і ведаю авечак мае, мае ведаюць мяне. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. У той час Езус сказаў: «Авечкі мае слухаюць голас мой, і я ведаю іх, і яны ідуць за мной, і я даю вечнае жыццё навекі, і яны не загінуць ніколі, і ніхто не вырве іх з рук маіх. Айцец мой, які даў мне іх, большы за іх усіх, і ніхто не можа вырваць іх з рукі Айца майго. Я і Айцец адно». Гэта слова Пана. Як я ўжо казаў, прысядзьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. На пачатку паслухаем паведамленне біскупа Гродзенскага Уладзіміра Гуляя у сувязі з абраннем папы Льва XIV. Шаноўныя браты ў Хрыстовым святарстве, паважаныя асобы кансакраванага жыцця, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Вечарам чацвярга 8 мая мы сталі сведкамі гістарычнай падзеі. З балкона базылікі святога Пятра ў Ватыкане прагучалі словы традыцыйнай формулы, якія паведамілі вечнаму гораду і свету радасную навіну: «Хабэмус папам», у нас ёсць папа. Такім чынам, у гісторыі паўсюднага касцёла распачаўся чарговы раздзел, які будзе рэалізавацца пад кіраўніцтвам новаабранага біскупа Рыма папы Льва XIV. Пасаду наступніка святога апостала Пятра заняў 69-гадавы кардынал Роберт Фрэнсіс Прэвост, які паходзіць з Злучаных Штатаў Амерыкі. Новаабраны біскуп Рыма нарадзіўся ў Чыкага, з'яўляецца манахам-аўгустынцам. Шмат гадоў працаваў як святар на місіянерскіх пляцоўках у Перу на розных адказных пасадах. Быў, між іншым, фарматарам і выкладчыкам у семінарыі, дырэктарам па справах пакліканняў, адміністратарам парафіі і судовым вікарыем. Вярнуўшыся ў Злучаныя Штаты, быў абраны правінцыялам ордэну святога Аўгустына, а потым генеральным прыёрам. Святы отец Францішак прызначыў яго адміністратарам дыяцэзіі і дыяцэзіяльным біскупам у Перу. У 2023 годзе папа прызначыў яго прэфектам Ватыканскай дыкастэрыі па справах біскупаў, узвышыў да годнасці спачатку арцыбіскупа, а потым кардынала. Таксама кардынал Прэвост быў членам іншых важных ватыканскіх дыкастэрый, удзельнічаў у некалькіх папскіх пілігрымках і абрадах сіноду біскупаў, прысвечанага сінадальнасці. Вельмі красамоўны той факт, што упершыню ў гісторыі на Пятрову сталіцу пакліканы папа, які паходзіць з Паўночнай Амерыкі. Гэта яскравы знак паўсюднасці касцёла. Адначасова новаабраны папа мае вельмі багаты і разнастайны пастырскі досвед. Як місіянер, а потым біскуп, які служыў у Перу, ён дасканала азнаёміўся з сітуацыяй касцёла на перыферыях. Касцёла, які з'яўляецца вельмі важным і дынамічным, адначасова змагаецца з многімі грамадскімі праблемамі, цывілізацыйнымі выклікамі. Як шматгадовы блізкі і давераны супрацоўнік папы Францішка на розных высокіх пасадах у апостальскай сталіцы, ён мае глыбокае усебаковае разуменне сітуацыі паўсюднага касцёла, усведамляе разнастайнасць і складанасць выклікаў, перад якімі стаіць супольнасць касцёла ў сучасным свеце. Пры гэтым папа Леў — чалавек малітвы, глубокай духоўнасці і сузірання, улюбёны ў святое пісанне і тэалагічную думку айцоў касцёла. Знаменальныя першыя словы, з якімі новабраны папа звярнуўся да вернікаў каталіцкага касцёла і да ўсяго чалавецтва. Гэта было прывітанне міру, тое ж, з якім Хрыстос уваскрослы звярнуўся да сваіх вучняў. У сваім першым выступленні святы Айцец падкрэсліў, як моцна патрэбны чалавецтву мір і згода, узаемаразуменне і павага, заснавана на сапраўднай любові. Каб дасягнуць гэтага, неабходны дыялог і будаўніцтва мастоў. Цытуючы свайго духоўнага настаўніка святога Аўгустына, папа адзначыў, што хоча быць для нас біскупам, а разам з намі хрысціянам. Ужо гэтыя першыя знакі дазваляюць бачыць у асобе папы Льва XIV добрага, адважнага і дасведчанага стырновага чоўна з Пятра на узбурных хвалях сучаснасці. Дарагія браты і сёстры, мы, як вернікі каталіцкага касцёла, прымаем гэты выбар з вялікай радасцю, у духу сыноўскай адказнасці, безумоўнай вернасці і поўнай паслухмянасці. Моцна верым, што абранне папы з'яўляецца справай Духа Святога, які звышнатуральным чынам кіраваў рашэннямі калегіі кардыналаў. І верым таксама, што пантыфікат чарговага наступніка святога апостала Пятра будзе дарам Божага провіду як для каталіцкага касцёла, так і для ўсяго чалавечага грамадства. Дзякуй усім вам, умілаваныя вернікі нашай дыяцэзіі, за тое, што вы падтрымлівалі асабістай руплівай малітвай калегію кардыналаў, сабраную на канклаве. У гэты гістарычны момант прашу кожнага з вас, дарагія браты і сёстры, аб дары штодзённай малітвы за святога айца Льва XIV, а таксама ва ўсіх інтэнцыях, якія ён, як наступнік святога Пятра, носіць у сваім айцоўскім сэрцы. Ваш біскуп Уладзімір. Детки, не заснули еще? Нет? Давайте немножко поговорим с вами. Это было для родителей ваших. А теперь мы хочу с вами немножко поразговаривать. Скажите, у кого есть домашние питомцы? О, а сколько у вас, да? Какие у вас есть? Ну? У меня собака, у меня кошка, у меня два кота. Кот. Кот. Кот, кот. Две собаки. Справляешься? Да. Кто выгуливает? Мама. Собака. Кошка. Кошка. Черепаха. О, ты тоже выгуливаешь? Нет? Собака. Два кота. Два кота. Хорошо. Смотрите, у всех вас есть питомцы, да? А кто из вас видел овечек? Видели овечек? Да, хорошо. Можете опустить ручки. Хорошо. А кто такой человек, который занимается этими овечками? Их кто-то водит. Как он называется? Пастух. Молодец, умница. Пастух. Смотрите, кто помнит, как называется сегодняшнее воскресенье? Сестра вам говорила, я в начале Святой Мши тоже говорил. Неделя кого? Доброго пастора. Умница, молодец, правильно. Неделя доброго пастора. Иисус был пастухом? Пан Иисус был пастухом? Да или нет? Да, говорит. Но кем был по профессии Пан Иисус, кто может знает? Ну? Нет, не пастухом. Учителем. Ну? Пастырь. Пастырь, нет. Ну, кто думает, как? Учитель. Учитель, нет. Он был плотником, да. Но сегодня Иисус сравнивает нас и себя тоже как добрый пастырь. Он говорит, что мы его овечки, да, и он нас ведет как пастырь, он нас ведет за собой. И Хорошо, смотрите, в сегодняшней Евангелии очень есть важные слова. «Овечки мои знают меня». Да, овечки, и я знаю их. Хорошо, как вы думаете, как понять, что кто-то знает кого-то? Ну, кто-то знает кого-то. Ну? Он здоровается с ним. Здоровается с ним, хорошо. Что вы можете рассказать о другом человеке? Вы знаете, смотрите, когда мы знаем человека, можно сказать хорошие стороны его, да, а какие-то негативные можно стороны сказать, да, допустим, сказать, что мы там, Максим хорошо играет в футбол, ну, с математикой у него туго, да, либо что-нибудь еще, но с языками у него плохо, да, в чем-то лучше человек, в чем-то такое. Когда мы знаем человека, это понятие знать, знать, узнавать, то есть человек, мы о нем много знаем. И поэтому Иисус говорит, что я знаю своих овечек. Иисус знает своих овечек, Он хорошо их знает. Хорошо, а кто лучше всего вас знает? Ну? Мама. Мама, да? Родители. Родители, да? Бог. Пан Бог, все верно, все правильно. И Бог вас хорошо знает, и родители знают, и мама вас знает хорошо. Ну, давайте проверим. Так, мне нужно сейчас... Ты идешь ко мне, девочки мне нужны. Ты иди ко мне. Иди ко мне. Идите ко мне. Все. Ну и пошли ты давай. Хорошо. Встаньте сюда. Не бойтесь. Не ругать вас не будем. Вы с мамой пришли сегодня в костел? Все с мамой пришли? Нет? Все с мамой пришли. Хорошо. Где твоя мама? Знаешь, где твоя мама? Да. Вон. Спряталась. Позовем сюда свою маму. Позовем. Мама, можете к нам подойти? Не стесняйтесь, не бойтесь. Давайте, детки, немножко отойдем в сторону, немножко дальше, Даша. Да, маму позовем. Мама, как вас зовут? Олеся. Мама Олеся. Хорошо, давайте, девочки, вы станете сюда, станете пятером сюда, а маму пригласим сюда выше. Мама, где ваш ребенок? Здесь? Вот он. А как ее зовут? Ксюша. Ксюша ее зовут, да? Послушная девочка. Много можете рассказать про свою дочку? Много, да? Хорошо знаете свою дочку? Думаете, да? Хорошо, мама. Сейчас у меня такое предложение будет, проведем такой эксперимент. Насколько вы знаете хорошо свою дочку, надо вам закрыть будет глаза, только не подглядывать, хорошо? Закрывайте глазки. Сколько я пальцев показываю? Вы? Хорошо. Давайте сейчас. Держи-ка покуда. Так, иди сюда. Нет, еще так делаем. Делаем так, меняемся. Сюда. Вот. Хорошо. Мама, дайте ваш пакетик. Ой, конфет сколько нанесли, мама. Не бойтесь. Хорошо. Сможете ли вы на ощупь понять, что это ваша дочка? Сможете? Попробуем. Давайте. Не бойтесь. Не бойтесь. Следующее. Кто это? Моя Ксюша. Можно открывать глазки. Все верно, правильно. Смотрите, да? Мама очень хорошо знает свою дочку. Да, то есть знает своих деток. Каждая мама наверняка и папа знает хорошо про своих деток. И это все то, что говорит сегодня Иисус. Я знаю своих овечек. Мама Леся, спасибо вам большое за такой эксперимент. Пожалуйста, ваши конфеты. Хорошо. Спасибо, да, можете шапки свои забрать. Смотрите, детки, как хорошо знают вас родители. Они могут с закрытыми глазами сразу же определить, что это вот мой ребеночек. Даже, что интересно, детки очень хорошо знают голос своей мамы. Когда был такой один эксперимент, когда посадили маленького младенца, который плакал, и вокруг него поставили много-много разных женщин, много разных мам поставили. И каждая из них начала успокаивать ребеночка. Не плачь, пожалуйста, не плачь. Но ребенок дальше плакал. И как только ребенок услышал голос мамы, чух, сразу же резко глаза на маму. Это моя мама. Все, я знаю, что это моя мама. И смотрите, детки, в сегодняшнем Евангелии и сегодняшнем дне Пан Иисус очень четко нам говорит, я знаю своих овечек. Он знает лучше, даже чем родители, каждого из вас. Кто вы, чем вы живете, какие у вас хорошие, сильные стороны, где-то, может, слабые стороны есть, но Он вас прекрасно знает. Но также Иисус говорит, что и мы Его знаем. Мои овечки знают также и меня. А мы знаем Пана Иисуса? Знаете, кто такой? Что Пан Иисус нас учит? Чему нас учит? Воровать, ругаться, обзываться? Нет? Нет? Все наоборот, да? Хорошо, все правильно. Пан Иисус, тот человек, который знает Пана Иисуса, то он знает, что надо любить, прощать, уважать и не грешить. Поэтому сегодня Пан Иисус нас очень сильно призывает к тому, что если ты говоришь, что ты его знаешь, соответственно, ты должен с ним быть, да, то есть его знать, то есть знать его науку. И ты должен стараться не грешить, потому что ты его лучше всего знаешь, как Пана Бога. И сегодняшний день, дорогие детки, мы тоже молимся за призвание. Знаете такое слово «призвание»? Слышали такое слово «призвание»? Кто-то призывается быть врачом, да, призван быть врачом, кто-то полицейским, кто-то еще другим, да. Но мы сегодня молимся за призвание в костел, чтобы было ксендзов, сестер нам не хватало, да, чтобы были всегда сестры, ксендзы, тоже были в орденах разных, тоже были ксендзы и так далее. И сегодня Пан Бог тоже просит, да, чтобы вы молились, чтобы всегда хватало, неделя доброго пастыря, чтобы хватало всегда тех, кто будет гласить Слово Божье. И поэтому, дорогие детки, сегодня очень важно тоже помолиться в этой интенции. Хорошо? Аминь. Вызнаем нашу веру, веру единого Бога. Гэты дзень поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла у пакорнай даверлівай малітве ўзнясём да уваскрослага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрослага Пана. Цябе просім. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Цябе просім. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і Збаўцу. Цябе просім. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць уваскрослага Пана. Цябе просім. Помолимся за выбранного нового папу. Детки, кто помнит, как зовут папу римского? Ну? Молодец, Лев XIV. Помолимся за Льва XIV. Просячы добрага Бога, каб ішоў той дарогай, якую Дух Святы яго будзе кіраваць. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі святога Імшы за памерлага Гольманд Ігара у другую гадавіну пасля яго смерці, каб мог бачыць Бога твар у твар. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы. якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавецтва, адкупленае крывёй Твайго Сына, каб мы ўсе маглі радавацца хвале Уваскрасення праз Хрыста, Пана нашага. Найвышэй за горы ўсе, ласка бязмежна Твая, ад неба ды ўвысь, любоў Твая. Гэта акіян ды вясна, ласка бязмежна Твая, спадае на мяне, любоў Твая. Найвышэй за горы ўсе, ласка бязмежна Твая, ад неба ды ўвысь, любоў Твая. Гэта акіян ды вясна, ласка бязмежна Твая, спадае на мяне, спадае на мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. І ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам, Касцёлу Святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэту пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення стане для нас крыніцаю вечнай радасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як наша Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца уваскрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна, гасанна, на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прыймаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Называюся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святы будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Єси на вечную пашу Тваіх авечак, якіх Ты адкупіў каштоўнай крывёю Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табой пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту, прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяцю прадвызначыў. Амен. Паслухаем душпастырскія аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай з Люрд, аўторак Маці Божай Ларэтанскай, серада Каралевы ўсіх святых, чацвер Маці Божай Ліхэнскай, пятніца Маці Божай Грамнічнай, субота Маці Божай Кормячай, нядзеля ў гадзіну 18 успамогі верных. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 13 мая ў аўторак распачынаюцца фацімскія набажэнствы. Пачатак набажэнства ў 18:00. Святы Ружанец з інтэнцыямі, святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. 14 мая свята святога Мацея Апостала. 16 мая успамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. Паслухаем яшчэ кароткае паведамленне аб агульнабеларускага дня моладзі. Дарагія маладыя сябры, юнакі і дзяўчаты, хачу вас запрасіць з 20 па 22 чэрвеня на агульнабеларускія дні моладзі ў Гродна. Вельмі адметна, што гэтыя дні моладзі будуць адбывацца ў юбілейным 2025 годзе хрысціянства. Хрыстус ёсць заўсёды малады, як напісаў спачатку папа Францішак, у адгартацыі для моладзі Хрыстус жыве. Хрыстус стаў чалавекам, каб быць адным з нас. Кожны з нас, кожны з вас, як вучыў папа Францішак, створаны і пакліканы Богам, каб быць арыгіналам, а не копіяй кагосьці. Як пілігрымы надзеі, прыбудзьце ў Гродна з розных куткоў нашай Беларусі, каб засведчыць, што хочаце быць арыгінальнымі, а не копіямі. Няхай Пан Езус вядзе вас за сабой і адарыць вас сваёй маладосцю. Пра умову удзелу даведайцеся ў сваіх прабашчоў і адказна за моладзь у парафіях. Таму, хто хацеў бы з моладзі паехаць на усебеларускія агульныя дні моладзі ў Гродна на дзевятоўку з 20 па 22 чэрвеня, прашу звяртацца да мяне. Я арганізоўваю гэту выцечку для і парапаезд таксама, і ўсе умовы, якія трэба будзе зрабіць, калі ласка, звяртайцеся да мяне, я ўсё растлумачу і скажу, калі мы выязджаем, як выязджаем, як вяртаемся. Дзякуй усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуй усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці, працай, ахвярамі, малітвай. Даручаю ўсіх вас, Езусу міласэрнаму, праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы, абавязкаў прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Светили высокие твои. Пachwalony, Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony, Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.